час вырашальны фактор у барацьбе з ракам. Кожнае даследаванне, кожны аналіз набліжае да перамогі над хваробай. Ірина Шляга, загадчык кафедры отарыналарынгалогіі Гомельскага медыцынскага універсітэта, больш за 30 гадоў прысвяціла вывучэнню захворванняў лор органаў і галоўнае распрацоўцы метадаў ранняй дыягностыкі рака гартані. Вопыт, назапашаны ў абласной клінічнай бальніцы, стаў матэрыялам для будучых навуковых прац. Праблема ранней дыягностыкі перадракавых і злаякасных захворванняў гартані застаецца адной з самых вострых у анкалогіі. 5 гадоў напружанай працы Ірыны Шлягі сталі прарывам. Яе доктарская і кандыдацкая дысертацыі – гэта зусім новыя алгарытмы ранняй дыягностыкі, якія ўжо сёння ратуюць жыцці. Адкрыцці не засталіся незаўважанымі, і яны інтэграваныя ў сістэму аховы здароўя, у дзяржаўныя праграмы па анкалагічнай бяспецы. Тэорыя важная, але практыка бясцэнная. Ірына Шляга ведае гэта як ніхто іншы. Менавіта таму яе навуковая школа не проста лекцыі і семінары. Гэта рэальная магчымасць акунуцца ў свет даследаванняў, даведацца тонкасці дыягностыкі, пераняць перадавыя метады лячэння. Это у нас полость носа. Вот это какие клетки, я вам говорила? Это решетка. Решетчатый, молодец. Это какая пазуха? Этот Клиновидная, сфеноидальная. Пад яе кіраўніцтвам маладыя ўрачы не проста атрымліваюць веды, яны становяцца прафесіяналамі, гатовымі да любых выклікаў. Менавіта так прафесар бачыць сваю ролю. Настаўнік, які вядзе за сабой, дапамагае раскрыць патэнцыял кожнага. За кожным выратаваным жыццём стаіць праца вучонага. Дыплом доктара навук з рук прэзідэнта атрымала і Юлія Ярац. Дацэнт, навуковы кіраўнік галіновай лабараторыі навукова-дыягнастычных даследаванняў Рэспубліканскага навукова-практычнага цэнтра радыяцыйнай медыцыны і экалогіі чалавека. Як адзначыў кіраўнік дзяржавы, будучыня, пра якую яшчэ учора марылі фантасты, наступіла. І гэта будучыня, між іншым, час навукі. Без яе захаваць бяспеку, дабрабыт дзяржавы і свету ў цэлым немагчыма.